Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! День народження кіта. Вітаю, Покайо. Що ти робиш? О, ясно. Почекаємо. Оу, ти намалював паштовку. І вельмі пригожую. Ці хтось із вас ведає, хто на ёй намаляваны. Там кіт! Гэта паштоўка для кіта? Чакай, сёння дзень яго нараджэння? Кіт будзе святкаваць? Слоня, ты прынесла падарунак кіту на дзень нараджэння? Шарык? А як ты яго ўпрыгожыш? Малайчынка, Покайо. Цікава, ці здагадаецца кіт, што так файна запакавана. Пата! А што падрыхтаваў для кіта Пата? Які цудоўны кекс, Пата! Ну, кіту дакладна спадабаюцца падарункі. Да кита! О, не! Здаецца, што шарык лопнуў. Шкада. Прынамсі, у нас засталіся паштоўка і кекс. Якая милая рыбка! Пата, ты нічога не згубіў? Напрыклад, кекс. Нешта мне падказвае, што гэта рыба яго праглынула. Прынамсі, засталася цудоўная паштоўка Покайо. Так, бачу кіта. З днем народження, кіт! У нас атрымалася цікавае падарожжа да цябе, кіт. Усе сябры падрыхтавалі табе падарункі. Слоня збіралася падарыць табе прыгожы шарык. Але, на жаль, ён лопнуў па дарозе.
Пата прыгатаваў цудоўны кекс. Але, на жаль, яго з'ела маленькая рыбка. На шчасце, застаўся яшчэ падарунак. Пака ён намаляваў табе выдатную паштоўку. О, не! Мілая паштоўка Пакаё сапсавалася ў вадзе. Як шкада! Ані шарыка, ані кекса, ані паштоўкі. Гляньте, які кіт шчаслівы, хоць вы без шарыка, кекса і паштоўкі. Ці хтосьці з вас падкажа Пакаё, Пата і Слоні, што, ці лепш каго яны прывялі на вечарынку? Самих себе! Так, Пакаё, Пата і Слоня прыйшлі. Ура! Найлепшаму падарунку! Сябрам! Віншую, Пакаё! Да сустрэчы! Бывайце! Бывайте! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Леі Тацяне Ляўковіч, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Сям'і Анфімавых, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!